Гомель. Гэта другі па памеру пасля Мінску горад Беларусі. На высокім беразе ракі Сош некалі знаходзілася адно з самых старажытных паселішчаў радзімічаў. Пазней яно разраслося і ператварылася ў горад. Назва горада звязана з ручаём Гамяюк, які ўпадае тут у Сош. Упершыню горад нагадваецца ў 1142 годзе. Гомель – горад са складаным лёсам. Яго безліч разоў спальвалі падчас войнаў. Але кожны раз зноў адбудоўвалі. У 1772 годзе Гомель увайшоў у склад Расіі. Уладаром горада стаў граф Румянцаў. Ён пабудаваў прыгожы палац і разбіў парк. Новы ўладар князь Паскевіч пачаў ствараць буйную прамысловасць. У 1870 годзе праз Гомель прайшла чыгунка. Горад пачаў імкліва расці. У 1938 годзе у Беларусі ён стаў абласным цэнтрам. Плошча сучаснага Гомеля 113 кіламетраў квадратных. Насельніцтва каля 500 000 чалавек. У горадзе шмат прадпрыемстваў. Навучальных устаноў. Тэатраў. Старэйшы ў Беларусі цырк. З кожным годам Гомель толькі прыгажэе. Дзякуй.